Кіраўнікі раёна вольны час праводзяць з карысцю. Пасля цяжкіх працоўных будняў яны здымаюць дзелавыя касцюмы, мяняюць іх на спартыўную форму і ўдзельнічаюць у спартакіядзе сярод кіраўнікоў арганізацыі раёна. Ужо вызначыліся лепшыя па выніках першага этапу плавання. І вось на чарзе дартс. Спартыўны дух і азарт спаборніцтваў захапіў і нашых карэспандэнтаў. Самыя актыўныя кіраўнікі раёна 26 сакавіка сустрэліся на спаборніцтвах по дартсу. За перамогу змагаліся 11 команд. В этом году мы приняли решение провести спартакиаду среди руководящего звена по 7 видам спорта. Первый вид у нас прошли плавание, сегодня у нас проходит дартс. Популяризация не только этих видов спорта, а вообще просто для руководящего звена руководителей района, чтобы они в вечернее время также могли прийти, отдохнуть, получить позитив, хорошее настроение, ну и стремление к тому, что у нас проходит спартакиада среди трудовых коллективов, чтобы немножко они тоже взаимодействовали именно со своими коллективами и вовлекали людей в спортивную жизнь. Самымі актыўнымі ў гэты дзень былі прадстаўнікі аддзела па адукацыі райвыканкама на чале з начальнікам аддзела, якія заявілі ў каманду адразу 8 удзельнікаў. Впечатление потрясающее, мероприятие очень необходимое, потому что азарт после того, как поучаствовал, конечно, огромный. Я буду участвовать во всех турах данных соревнований, и это замечательный способ досуга вот именно после работы любого человека. Спаборніцтвы па дартсу праводзіліся серыі ў 33 кітка запар, па 3 кіткі дротикамі ў кожны сектар, пачынаючы з 11-га. У мужчынскім заліку перамогу атрымаў прадстаўнік завода газетнай паперы Михаил Мигалевич, які набраў 143 ачкі. А сярод жанчын самая меткая Ларыса Шульдова, загадчык дзіцячага сада нумар 7 горада Шклова. Яна набрала нават больш ачкоў, чым мужчыны – 153. Варта адзначыць, што Ларыса Івановна пераможца і першага этапу спартакіады плавания. Яна прыклад того, кто со спортом идет по житти. Мне очень нравится участвовать вообще в спортивных мероприятиях, которые проходят в нашем городе Шклове. Мы своим личным примером подаем пример нашим работникам, с которыми мы работаем, и в первую очередь нашим детям. Это же так важно заниматься на сегодняшний день спортом, потому что здоровье – это прежде всего. Мы за здоровый образ жизни. У праграме спартакіяды яшчэ шмат цікавых этапаў. Бадмінтон, настольны тэніс, більярд. У наступны раз кіраўнікі будуць змагацца за званне лепшых у гульні ў шашкі.